За 2 хвилины расскажет нам, что такое национальная белорусская идея. Не расскажу. Давайте вот сформулируем белорусские ценности. Так. У параўнанні з іншымі, з еўрапейскімі народамі. Мы не уникальны, и это добро. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов в свете. Циником выступаете себя. Ідея X на Єврорадіо. Вітаем усіх слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні адмысловы госць, я вось зачытаю, каб не памыліцца ў шматлікіх рэгаліях. Алексей Кажарскі, даследчык міжнародных адносінаў, выкладчык Карлавага універсітэта ў Празе, універсітэта Каменскага ў Браціславе. Вось гэты чалавек сходу, я просто перакананы, за 2 хвилины расскажет нам, что такое национальная белорусская идея, у 3 словах яе сформулюе, и на гэтым мы закрыем программу, а может и проект. Правильно я кажу? Добрый день, дякую за запрошение. Не, неправильно, на жаль, не расскажу. Мяне будзе хутчэй такая крытычная рэфлексія, ці заўвага, каментар. Ну, все пачалося з того, что я написал комментар, такі вельмі, ну, непрыемны, да, Максиму в Фейсбуку наконт того, что Максим нас працягваеце каланізаваць праз вось гэты дыскурс про беларускую нацыянальную ідэю. Ну, гэта быў жарт, да, конечно, але тым не менш, я лічу, што чалавек сур'ёзны, жарта не зразумеў. Ну, ён вельмі сур'ёзны, гіперсур'ёзны, гэта ведаем пра яго, да. Не, ну, мне просто падаецца, што вось гэта, я не згодны не столькі з самім фактам дыскусіі, колькі вось з канцэптуалізацыяй, тому что мне падаецца, што нацыянальная ідэя гэта каланіяльны канструкт, да? Для Беларусі. Чаму? Ну, ёсць вельмі як бы такі просты эксперымент паспрабаваць перакласці гэта на нейкую там еўрапейскую мову, якую знаеце, і вось загугліць, да? Просто вы зразумееце, што такой дыскусіі няма, да? На ангельскай мове, да? Ці там, ну, на французскай, ці... Ну, мы сегодня будем размаўляць про Словакию, да, про Чехию, таксама, я не сустракал. Тому гэта такі расійскі конструкт, да, это вось такія дискуссии о российской интеллигенции, там Бердяев, Соловьев, кто там яшчэ, про вось русскую идею, да, ці национальную идею. И в этом сенсе, ну, это такая, как бы, да, это погляд на сябе такими колонизованными вачыма, и больше за тое, гэта і канцэпт ці дыскусія, якая у самой России уже была абспіяна, да? Тому там Пелевін, усе гэты, да, іронія наконт рускай ідэі. Тому атрымліваецца вось што. Вось вы ідзеце па вуліцы, бачыце вось нейкую такую канапку старую, да, дзіравую, і вот яе людзі ўжо выкінулі, і она нікому не патрэбная, а вы цягнеце яе на себе дадому. Да? Вось навошта нам чужое, вот это старая мебля, навошта нам чужие комплексы, потому что я лічу, што комплексов у нас своих дастаткова, да, в Беларусі, не трэба яшчэ пазычаць чужие. Ну, і больш за тое, яшчэ все ж таки, ну, як чалавек, які працуе ў парадыгме сацыяльнага канструктывізму, я вельмі падазрона ставлюся да таких концептаў, потому что это метафизика. Вот что такое национальная идея, якія знайсці? Это метафізічны панятак, і навошта вось гэтыя сутнасці яшчэ, ну, дадаваць дадатковыя сутнасці, я не вельмі разумею, тым больш, што гэта метафізіка, ну, вось не свая і, так скажем, не першай свежасці, да, А если нет дискуссий о национальной идее, ну, кроме как на русском языке? На русском языке о национальной идее спорят. Это вот вы зря сказали, что она утратила свою актуальность. Ничего подобного. Там дискуссий в России полно. Да, включаете канал Царьград ТВ, своеобразный канал, но тем не менее, там это все кипит. Вы заходите на кафедру русской философии философского факультета Московского государственного университета, уверяю вас, я там бывал, они до сих пор сражаются за... Это топ, да, это главная тема. Так вот, это, согласен с тем, что это как бы разговор о национальной идее, словосочетание, абсолютно русское, хорошо. А вот на английском языке, на словацком языке, на чешском языке, там какие дискуссии есть? Что люди обсуждают? Ну, вот в этой проблематике, да? Ну, так, як бы, я
здаецца, сказал уже, что дискуссии про национальную идентичность это окей, да, в этом нема ничего дрэннага, ничего уникального, да, в принципе, это таки даволі распаўсюджаны феномен для шматлікіх краін. Ну, вось у 10-х, на пачатку 10-х гадоў, здаецца, вось во Францыі была такая, ну, крыху штучная дискуссия, якую ініцыяваў Саркозі про нацыянальную ідэнтычнасць французаў, што такое быць французам. Вось, то бок карыстаюцца пры гэтым просто крыху іншай мовай. Але мне, ну, як сказаць, мне цяжка казаць, тому што я не канструктор, я дэканструктор, да, з гэтага гледзяча. Я гэтыя дыскусіі, да, я іх крытычна аналізую і разбіраю, да, па костках. Я не канструю, прынамсі. І, ну, што датычыцца еўрапейскіх краін, да, ці там, ну, краін-чальцоў еўразвяза, ну, гэты дыскусіі, в прынцыпе, яны падобныя, да, постсавецкіх дыскусій в чымсьці, да, прыналежнасці, альбо не прыналежнасці да Еўропы, да Захаду, альбо нават дакладней дыскусіі пра тое, што значыць быць еўрапейцам, да, вось што такое еўрапейскія каштоўнасці, гэта пытанне, якое зараз з трывіяльнага стало нетрывіяльным, да, яно вельмі жорстка так абмяркоўваецца, што такое сапраўдны еўрапейцы. І в гэтым сэнсе, як бы гэтай дыскусіі, канешне, там ідуць, але мне просто было незразумела, навошта пазычаць гэты канструкт з чужого дыскурса, таму што нават калі, як вы кажаце, ён вельмі актыўна выкарыстоўваецца ў расійскай вось у расійскіх інтэлігенцкіх колах, я просто не бачу, чым яго дададзеная вартасць аналітычная, скажем так. Хорошо, правильно я вас услышал, что когда в Европе говорят примерно на схожую тему, они говорят о ценностях. Да, то есть о том нет дискуссии о том, что такое европейская идея национальная, а есть дискуссия о том, что такое быть европейцем, что такое европейские ценности. Ну, так. Можна і так сказаць. То бок, вось недавно Жак Рупнік, такі вось сярэднееўрапейска-французскі інтэлектуал, напісаў, што мы перасталі разумець, што значыць еўрапеізацыя, да? Потому што 10-15 год таму гэта было зразумела, што ёсць пэўны пакет каштоўнасцей, да, рэформаў і так далей, якія павінны прыняць там краіны цэнтральна-ўсходняй Еўропы, якія далучаюцца да еўразвяза. І вось все было ясна, што значыць еўрапеізацыя. Зараз гэта ўжо просто незразумела, да, то есть гэта прагматызавалася. Каштоўнасці, так, ну, магчыма, геапалітычная ідэнтычнасць таксама для пэўных краін. Хаця, ну, цяжка казаць пра всю Еўропу, потому што Еўропа все ж таки, это таксама такі канструкт. Калі ты глядзіш на яе збоку, то яна можа падавацца гамагеннай, але гэта ж не так. Ну, ты добра ведаем, што это месца, а не рэч, месца, а не суб'ект. Хорошо, тогда вот к вопросу о белорусских ценностях. Да, давайте вот сформулируем белорусские ценности. Вот, и давайте вот перестанем заниматься вот этой вот всей русской хреновиной, которой мы так долго занимаемся, и начнем... Тянем продавленную российскую конструкт-канапу, да? Да. Начнем вот по-настоящему по-европейски. Вот что такое белорусские ценности? Я не ведаю. Я ж кажу, я не конструктор. Хорошо. Я деконструктор. Я просто лічу, што насамрэч, ну, тады такая заўвага, да, яшчэ, што просто калі глядзіш на ўсходнюю Еўропу, і, в прынцыпе, у гэтую катэгорыю можна ўключыць Расію па шмат па якіх паказчыках. Это просто, вот, як некаторыя кажуць, вельмі вялікая ўсходнееўрапейская краіна, да, такая перыферыйная. Калі глядзіш на гэтыя краіны, вось, яны ўсе, як бы, так заклапочаныя крыху сваёй ідэнтычнасцю, нават не крыху, а вельмі. І яны, вось, шукаюць, як бы, нейкі такі унікальны, да, вось унікальную саматоеснасць, нейкі унікальны шлях, да, вось там у беларусаў ёсць міф пра талерантнасць, да, як такі ідэнтытарны міф. Але вось калі паездзіць просто па цэнтральнай усходняй Еўропе, ты разумееш, што вось вот у гэтых пошуках унікальнасці, да, там беларускіх каштоўнасцей ці яшчэ чагосьці, у іх унікальнага, арыгінальнага не шмат, да? То бок гэта тыя ж самыя, як бы, пэтерны вось пошука такой аўтэнтычнасці. Ну, а я, як сацыяльны канструктывіст, як бы, аўтэнтычнасць не вельмі веру.
Нягледзячы на тое, што я крытычна паставіўся да запазычання гэта канструкту нацыянальная ідэя ад расейцаў, я лічу, што просто пошук аўтэнтычнасці ці празмерная заклапочанасць сваёй так званай аўтэнтычнасці, што гэта хутчэй шкодзіць жыццю, чым... Давайте тогда так. Как-то... давайте, когда словенцы... Словакия. Можно про славянцев, Валя? Когда словаки, и когда чехи, и когда, по-моему, скорее всего, еще и венгры где-то там, разговаривают о своих ценностях. О чем они обычно говорят? Где это совпадает, и где не совпадает с тем, что говорят белорусы? Тут цяжка абагульняць, да, потому что венгры это все ж таки крыху іншы кейс, да, это такі малы вялікі народ, в тым сэнсе, што это народ вельмі моцна пакрыўджаны трыянонскай дамовай, калі венгрыю так крыху, скажем так, парэзалі. Але да, такое адчуванне таго, што нас пакрыўдзілі, нас хочуць як бы знішчыць, але пры гэтым народ з імперскай такой місіяй, да, цывілізацыйнай, якую яны вельмі так усведамляюць. Чэхі і славакі все ж таки гэта, груба кажучы, гэта народы, якія свою ідэнтычнасць досыць часта як бы вбудоўваюць на адчуванні малога народа, да? Тое, што Кундера пісаў, як вызначыць, як здэфінаваць цэнтральнаеўрапейскую нацыю. Это нацыя, якая можа быць, існаванне якой можа быць пастаўлена пад сумнеў кожную хвіліну. Это, дарэчы, не яго выказванне, гэта Іштван Біба, да, венгерскі інтэлектуал, такі папярэднік Кундары. І ў гэтым сэнсе Чэхія і Славакія, да, гэты канцэпт ці канструкт малога народа, ён даволі важны, да, для ідэнтычнасці. І з гэта як бы вынікае пытанне, а як нам быць? Тому што самі па сабе мы быць, як бы можам, але это так вельмі можа быць небяспечна. І асабліва гэта даць у славакаў, тому што іх пошук такого мацнейшага партнера, ён даволі выразна праяўляецца ў тым, што называецца геапалітычным як бы выабражэннем, да, імагінарнасці. Не ведаеце, я адказаў на вашае пытанне? Не, так заўжды бывае. Добра, тады я крыху з іншага боку скажу. Скажыце, на ваш погляд, у беларусаў з нацыянальнай ідэнтычнасцю, з нацыянальнай самасвядомасцю, з усім гэтым, што вызначае цябе як нацыю, як народ, у яго ўсё нармальна? Як бы у мяне такая метадалагічная пазіцыя, што з ідэнтычнасцю ніколі не бывае ўсё нармальна, да? Это заўжды... У кагосьці больш, у кагосьці менш. У беларусаў як з гэтым? Так. У параўнанні з іншымі, з еўрапейскімі народамі. Вядома ж, існуюць пэўныя праблемы, але, зноў жа, гэтыя праблемы не унікальныя, да? Праблема малога народа, праблема знаходжання сябе паміж захадам і ўсходам, праблема скаланізаванасці, да, это такая вельмі цэнтральна-ўсходнееўрапейская праблема, якая ўласцівая шмат якім народам, і нават вялікім народам, да, як скажем, там, палякі ці венгры. Але спытайце про это славакаў, да, я сказаў недавно, так пажартаваў, што венгерскую, як бы, мадзярскую мову трэба вучыць, каб разумець славацкія прозвішчы. Чаму? Тому што я заходжу до сябе ў пад'езд, там, дзе я жыву ў Браціславе, і бачу, што ў мяне там на першым паверсе жыве Сарказі, да, Шаркось, калі чытаць па-мадзярску, там на 12-м паверсе жыве там пан Кадар і так далей, і так далей, і так далей. То бок, гэта людзі, якія славакі, этнічныя славакі, як бы размаўляюць па-славацку, это іх родная мова, але ў іх прозвішчы ўсе, як бы, як сказаць, мадзярызаваныя, да, то бок яны... І мой калега адзін, анекдот, калі ласка, кейс, мой калега адзін, які паходзіць са славацкай як бы сям'і, у пэўны момант, у 19 стагоддзі, калі венгерскае каралеўства праводзіла палітыку мадзярызацыі, іх з прозвішча Рыбар, да, Рибар, іх
перайменавалі у халас, што значыць як бы тое ж самае, але па-венгерску. Вось. Пасля, калі Аўстра-Венгрыя распалася, прыйшла першая рэспубліка чэхаславацкая, і ім зноў перапісалі прозвішча, яны пакінулі як бы у перакладзе, але запісалі гэта ў чэшска-славацкай транскрыпцыі, да, то бок такі вельмі цікавыя напластаванні. Это вось сітуацыя з каланізаванасці, яна абсалютна не з'яўляецца ці слабой там ідэнтычнасці, да, яна абсалютна не з'яўляецца унікальнай для Беларусі. Таму вось я кажу, што трэба больш вандраваць у гэтым сэнсе, больш чытаць і глядзець, ну, магчыма, на такія менш відавочныя кейсы, да, вось як Славакія, з якіх можна навучыцца як бы шмат пра сябе. Вось я кажу, што это такое вось неабходнасць выходзіць за межы саміх сябе, да? Калі ты разумееш, што вось нацыянальнай ідэяй ніхто не карыстаецца як вось выразам, no, то вот тады ёсць магчымасць паглядзець пра сябе, можа не праз каланіяльную оптыку. Так. Атрымліваецца так, што ну, ёсць з нацыянальнай ідэнтычнасцю, ідэнтыфікацыяй у беларусаў праблемы, але это праблемы не толькі беларусаў, гэта праблемы шмат каго іншага. Ёсць праблемы з мовай, ну так і ў іншых ёсць праблемы з мовай. Нацыянальная ідэя – это ўвогуле нейкая старая канапа прапаленая, цыгаретамі залітая, можа быць, танным віном, і таму гарэлкай. Да, самагонам, і трэба яе, можа быць, выкінуць. І ўвогуле не звяртайце увагу на ўсе гэтыя там глупствы кшталту там нейкай там самаідэнтыфікацыі, ідэнтычнасці, нацыянальнасці, патрыятычнасці, мовы, культуры і гэтак далей. Жывіце сабе, вандруйце, ды ўсё. Ну, можа, не зусім так, тому што як бы мовы і культуры, да, у множным ліку трэба любіць, я іх люблю, да, і вось і гэта вельмі, да, ну, прикольна, калі ты любіш сваю власную культуру, мовы і іншыя. Просто я, ну, наколькі гэта магчыма, можна любіць як бы сваю іншыя культуры, але пазбегаць пры гэтым такой вось пастаяннай, да, самазаклапочанасці, вось такого нарцысізму ў пошуках нацыянальнай ідэі, які, ну, прыводзіць да, ну, вось, напрыклад, да вельмі неарыгінальных канструктаў, да. Мяне гэта як так крыху, ну, як бы перашкаджае, замінае весці гэтую дыскусію, таму што лічу, што проста неарыгінальна. Ну, тут справа не ў арыгінальнасці, а справа проста ў разуменні таго, вот нам трэба нейкія нешта, не будзем, ладно, хай это будзе не нацыянальная ідэя, но нешта такое, якое, можа быць, падштурхнула б беларусаў ўсё ж такі, можа быць, ведаць сваю мову, як ведаюць ее славенцы, славакі і чэхі сваю мову. Можа быць, ведаць сваю культуру, можа быць, разумець, што беларусы, ну да, там свет глобальны, там все такое, но беларусы не павінны знікнуць як ось захаваць свой код беларуса і перадаць яго ўнукам. Вот для гэтага трэба нешта рабіць ці не трэба? Ці вот ёсць вот гістарычная рака, якая нясе нас да нейкага мора, дзе мы ўсе растворымся і паплылі сабе вот таким паленам. Ну, я спадзяюся вельмі, што так не будзе. Вось, зноў жа, тут... Ну, спадзявацца можна, рабіць што-небудзь трэба для гэтага ці не? Трэба жыць па запаветах. Як бы Кундэр, які казаў, што вось цэнтральная Еўропа – гэта такое месца, дзе на мінімальнай тэрыторыі як бы аднаўляецца максімальная разнастайнасць. І в этом сэнсе, ну, беларуская культура, яна, ну, яна таксама належыць гэтай цэнтральнаеўрапейскай прасторы, да, якая вельмі цікавая, вельмі багатая, вельмі такая разнастайная. Якая занесена ў спіс ЮНЕСКО як культура і мова, якая знікае. Знікае, так. Ну, это культурніцкая праца, гэта асветніцкая праца. Да? Ну, у любым выпадку я думаю, што як бы вось такая, ну, як сказаць, прывязанасць да расійскіх семантычных каардынатаў, прызнакам якой з'яўляецца выкарыстанне, напрыклад, вось этой самай нацыянальнай, беларускай нацыянальнай ідэі як тэрміна, яна не спрыяе такому захаванню. Таму што калі вось трапляеш у пастку вось прывязанасці да расійскіх семантычных каардынатаў, то вось, ну, шмат людзей проста перажывае беларускасць як такую другасную, да, вось такая другасная рэч. Якая вось ёсць расійская культура, яна, ну, ўсё адно
больш прывабныя для людзей, для некаторых, просто таму што это вялікая культура. Але акром расійскіх семантычных каардынатаў ёсць яшчэ шмат цікавага, да, вось па той бок мяжы, пра што мы не ведаем. Я не кажу пра Польшу, але пра іншыя краіны, як бы, ну, просто агромністы свет культуры. Давайте, калі мы прыйшлі ўсё ж таки да высновы, што захаваць мову, культуру, традыцыі ўсё ж таки трэба, каб яны не зніклі з дапамогай нечага. Калі вам так не падабаецца гэты расійскі канструкт, нацыянальная ідэя, давайте і свой тады прыдумаем, назовём гэта па-іншаму. Ну, але галоўнае, каб дасягнуць таго, пра што мы кажам, каб захаваць. Калі гэта важна. Ну, магчыма. Ну, я выступаю як аналітык, не як, сказать, ну, да, вы там культурны актывіст. Деконструктор, я ведаю, да. Ну, в пэўным сэнсе. Я, ну, зараз як бы не выступаю як культурны актывіст, хаця, як бы, ну, я сімпатызую беларускай мове, безумоўна, я лічу, што это вось вялікая каштоўнасць. Ну, што прыдумаць? Да, вот як деконструкт вы ўжо спрацавалі, разбурылі всё гэта, што мы тут будавалі нацыянальную ідэю, вось гэтую тэрміналогію. Давайте сваё там ўсё ж таки прыдумаем. Спрацуйце хоць раз у жыцці конструктором. Слушай, а мне понравилось. Вот есть эта несчастная Восточная Европа. На этой несчастной Восточной Европе есть примерно несколько государств, может быть, там десяток, у которых, ну, условно говоря, примерно одни и те же самые проблемы. Они считают себя маленькими, они все время сомневаются в том, что они то они есть, то они нет. Вот как Кудович говорит, что белорусы то мы есть, то мы нет. Так и вроде как и словаки, да, там непонятно, то ли не существует, то ли нет. Словенцы, вот я словаков со словенцами путаю, вот, а они же есть, они же вроде как народы целые. Они там тоже, их все путают, они, понятно. Есть такой анекдот, что в каждой краине амбассады Словении и Словакии, они строкаются регулярно раз на месяц, как обменяться почтой. Потому что вот... Ну вот. Великая колькость. То есть, вот как бы есть много этих маленьких, сомневающихся в себе стран. Словения, Словакия, вы сказали, Польша тоже примерно такие же переживания у нее. И в этот ряд входит и Беларусь. А у белорусов примерно такие же самые проблемы, как у словенцев, примерно такие же самые проблемы, как у словаков. Вот они тоже как бы колеблются. То мы есть, то мы нет. Тогда вот, если я вас правильно понял, вот вы как доктор, да, вот анамнез, вот у вас как бы есть вот как бы вот набор больных, которых вы вот, тщательно изучали в последнее время. Вот какие бы вы рекомендовали средства, лекарства там, применять белорусам для того, чтобы вот как-то улучшить общее состояние? То есть, понятно, из вашего объяснения, понятно, что белорусы так всегда и будут сомневаться, то есть они, то нет. Ну, не только белорусы, просто все будут сомневаться. Это, ну, это, нормальный процесс, да, потому что идентичность – это не речь, это процесс. Да? Злеючий социальный конструктивизм, она весь час перевозначается, и в этом немного ничего страшного. У французов этот процесс веселый. Ну, вот. А здесь как бы вот, ну, то есть там... Веселый, с гильотиной, да? Да, там карнавал, гильотина, Буанапарт и вообще как бы жизнь, а здесь вот как-то вот аккордеон такой, вот, как вот Александр Григорьевич любит играть, вот, как вот аккордеон. Вот. Так вот, обобщая, как бы, могли бы вот как сделать так, чтобы вот у белорусов было вот хотя бы как у словенцев или как у словаков, у кого-то из них получше. Поживей как-то, все ближе к Франции. А что менавіта, добробыцці эти... Блеск в глазах, ощущение того, что вот эта угроза исчезновения, ну, такая абсолютно, может быть, мифическая, да, ее нет. Ну, грубо говоря, как сделать так, чтобы белорусы стали здоровее? Опираясь на опыт других больных, словенцев, словаков, венгров. Слухай, ты вот деконструктора это самое, сказаў, што ён доктар, у мяне адразу такая вот, што хто з дактароў разбурэннем займаецца? Патолагаанатам? Ну вот... Напэўна. Не, ну ёсць насамрэч, ну было такое кіно «Тэрмінатар», памятаеце, да? Вот, там ён казаў, калі ён лічыў гэтых жанчын, кажа, ну вот я вельмі добра разбіраюся ў анатоміі, да? Таму што мне трэба забіваць людзей, там я умею іх як бы лячыць адначасова. Ведаю, что делать. Ну, так давайте. Вот мы вышли на то, что вы таки терминатор, да? Вот... Я не. Але мне здаецца, што все ж таки, ну, то, что сказал, что эта дискуссия, она ніколі не сканчаецца. Ну, і в этом сэнсе паглядзець на досвед іншых краінаў, да, якія там праблемы, гэта мае важны
вельмі тэрапеўтычны эфект, потому что ты разумееш, што ва ўсіх ёсць праблемы, і яны абмяркоўваюцца калі-нікалі нават вельмі падобным чынам. Але... Извините, давайте первое вот я услышал. Да. Значит, белорусы должны съездить... Вот белорусы обычно ездят куда-нибудь в Париж. И не надо ехать в Париж. Надо ехать в Братиславу. Приедешь в Братиславу, сравнишь Братиславу с Минском, поймешь, что разница не очень большая, и станет легче. И станет легче. Проблемы останутся. Но изменится твое видение этих проблем. Сердечно запрашаем. Не, ну... Да, то есть, есть в Братиславе сердечно запрашаем в аэропорту? У аэропорту не памятаю. По-моему, нема, на жаль. Ось. Ну, Але там недавно открыли дошку памятную купали з удзелам беларускай амбасады, тому беларуская Братислава пачынае расці. Не, але я просто хочу яшчэ, ну, каб не быць уже зусім таким нудна абстрактным, ну, што зрабіць, каб з'явіўся блеск у вачах, да, і ну, я не абяцаю, што ад гэтага блеск з'явіцца, але, ну, на гэты конт ёсць вельмі канкрэтныя геапалітычныя рэцэпты на вось што рабіць малому народу, каб не адчуваць сябе небяспецы. Ну, як бы мне здаецца, гэта вельмі відавочна, да, тому што і Славакія, і Славенія, яны чальцы і НАТО, і Еўразвязу, і гэта не выпадкова, да, ось, в гэтым сэнсе. Ну, это такі, як бы, палітычны, геапалітычны рэцэпт. А вось з гледзяча вось такой тэрапіі, мне здаецца, што да, трэба ехаць, вось тое, пра што вы кажаце, трэба ехаць у гэтыя краіны і просто і пачынаць разумець тое, што мы не унікальны, і гэта добра. Беларусь у НАТО. Ты смотри, во-первых, езди в Братиславу, посмотри, что словак, и в Любляну, ну, съезди в Любляну, посмотри на словаков, съезди в Братиславу, посмотри на на словаков и на словенцев. Пойми, что ты не уникален, твои проблемы есть у всех. Можно, кстати, обменяться проблемами, там, привет, я малый народ, я чувствую себя... плохо. И остальные малые народы тоже говорят, да, мы тоже малые народы. Ну, то есть, как встреча анонимных алкоголиков, встреча анонимных малых стран Восточной Европы. Да, там, как бы у нас проблема. Второе, вступить в НАТО и вступить в Европейский Союз. Правильно? Ну, я бы не отмовился, да. Так, вот. И эти три меры, в общем, вы считаете, что как-то оживят Беларусь? Регулярные поездки в Братиславу? Ну, глядите, я, насамрэч, я вельмі спадзяюся дажыць до того моманту, калі я пачну просто ненавідзець беларускі нацыяналізм. Калі я буду хадзіць по Менску і як да канструктара схадзіць і казаць, вот понаставілі тут гідамінаў, да, і просто плевацца, да, вот от такого як бы, ну, кічавого такого беларускага нацыяналізму, да, вот, і казаць таким, глядзець позіркам стомленого такого інтэлектуала і казаць, ой, ну як это все достало, да, вот это... Паўсюль по-беларуску все, да. И тут помники, это тут... Да, вот нас тут, да, русских надо притесняют. И памятник чемодану стоит на вокзале. До такого я не додумал себе. А мы додумались. Ну, я, да, бачу, што у вас прадуктыўная дыскусія. Не, але вось, ну, як бы, жарты жартамі, але это іронія, але я спадзяюся ўсё ж такі дажыць да тых часоў, калі сітуацыя нармалізуецца, пасля проста будзе вось, да, ну, неяк так нуднавата. Казаць, ну, да, звычайны там беларускі, да, сходнееўрапейскі нацыяналізм, звычайна сходнееўрапейская краіна, няма чаго тут, як бы, да, з'яўляцца, і мне ўсё это так крыху нудна, як такому крытычнаму этому самому даследчыку. І на жаль, гэта мы яшчэ не там, да, мы яшчэ не ў гэтай фазе, ступені, але я спадзяюся, што мы ўсё ж таки туды трапім раней ці пазней. То есть цель белорусов сделать так, чтобы тема белорусской национальной идеи, идентичности исчезла весь этот романтический флер, исчез вот все это напряжение, чтобы это стало скучно и даже слегка отвратительно. Ну, для нас с вами, да. То есть, когда белорусский национализм станет отвратительным для белорусов по-настоящему, потому что они его переедят, тогда, в общем, в Беларуси все станет и хорошо. Это, ведаеш, як гэтая гісторыя, я не памятаю, пра нейкага еврейскага такого апантанага чалавека, які вот усё жыццё гаварыў, што нам трэба адрадзіць, я не памятаю, там іврыт ці ідзіш, вот, і ён адзін там з сям'ёй пра это гаварыў, а ўсе астатнія габрэйскія дзеці гаварылі на іншых мовах, вот, а ён усё жыццё змагаўся, над ім смяяліся, яго плевалі, а прайшло там гадоў 50, он неяк вот выйшаў на вуліцу
дзеці вакол на яго па-ранейшаму плююцца і абражаюць, але раптам ён заўважыў, што яны там на іврыце-то яго абражаюць ужо. Так і тут, вот, да, вот, калі вот мы выйдзем, вот, што мы 50 гадоў там будзем шукаць эту нацыянальную ідэю, безвынікова, нешта вот пераліваць з пустога ў парожняга, а потым вот неяк там выйдзем, над намі ўжо ўсе смяюцца, але смяюцца па-беларуску ўсе выключна, ўсе надпісы тут на кожным куце помніку, там, помнікі там Гедыміну, Міндаўгу, там, айцам-заснавальнікам БНР тут панастаўлена, не прайсці. То есть вот мы выходим на балкон, а там большими буквами по-белорусски написано как по-белорусски? Спынитеся, надоели. Ну. Да? Досыць. Ну так, хаця, ну, як бы, зрэшты, это не вельмі... Засталося напрыканцы вызначыцца ўсё ж такі, а як нам да гэтага дайсці? Так сказали же. Ездить в Братиславу. И все? И вступить в Евросоюз. И пару баз НАТО. І все. А калі сур'ёзна, вот для гэтага нам трэба, выбачаючы за гэта матнае слово, нейкую ідэю людзям падкінуць, каб вот яны ад іх загарэліся вочы, пра што вот любіць казаць Максім, і яны там сказалі, да, вот годна, давайте-ка вот мы узнімем гэты вот сцяг умоўны і пойдзем да гэтай мэты. Не ведаю. Паглядзім. Няма ў меня отказу на это питание. То есть, ну, в общем, слушайте, я понимаю, вы белорусы из будущего. Вот, я понял. То есть, на самом деле, вот когда... Ну, он уже в Братиславе. Не в этом смысле. В том смысле, что вам скучно. Ну, то есть, белорусский национализм, ну, господи, что это? В общем, славянский, ну, словацкий, господи, ну, понятно уже все. Одно и то же самое на разных языках, 400 раз повторенное. Это бессмысленно. И, в общем, вот когда мы сюда приглашаем каких-нибудь гражданских активистов белорусских, да, то они там типа Беларусь, мы там что-то построим. Вот. Это неправильные белорусы. Да, это белорусы в ситуации, когда Беларусь еще не состоялась. По-настоящему белорус будет вот как вот уважаемый господа Олесь. То есть, когда вот он вот сидит, я не знаю, ну вот, слушайте, ну это все вот как-то... Давайте что-нибудь деконструируем. А вот конструировать, ну ей-богу. Ну, вот мы сейчас создадим вашу эту белорусскую национальную идею. Ну, господи, боже мой, ну есть же такая же словацкая. Там такие же сидели, как вы. Да, там есть Кончевская, тоже такие же, как вы, сидели, тоже ту же самую переворачивали. Идите вы все к чертовой матери. То есть, в общем, в этом смысле эфир передачи можно было завершить, сказав, что, в общем, вот господа Олесь говорит, будьте как я. Как бы устаньте уже от этого всего и давайте займемся какими-то другими, более приятными вещами. Да? Вот. А черт его знает. Господи, что я здесь делаю? Магчыма, але трэба ўсё ж таки дадаць, што назіраць за гэтымі вось спробамі, высілкамі вельмі цікава, тому я вы, извините, вы вот исследуете это все, у вас какая эмоция? Ироничная или саркастичная? Гэта ўсё, гэта дыскурсы пра нацыянальную ідэнтычнасць. Да. Ну, мне вельмі цікава, насамрэч. Гэта мой хлеб, я про это, ну, пишу, да, у тым ліку. Ну, вы пишете с какой интонацией? Вам смешно или просто... Типа, вот поглядите на этих вот дурачков. Они в 634 раз строят национализм и считают, что они уникальны. Ну, мне цікава. Я про дурачков я не казал. Ну, я ж жартую. Я казал про колониальную оптику, да. Але гэта частка дыскусіі ў Беларусі, да. Это вось такая спецыфіка, якая вось яна беларуская, да, ну, запазычання канструктаў з расійскага дыскурсу. Гэта, ну, як бы няма ў іншых месцах, тут яно ёсць. Але мне цікава, мне заўжды як бы жудасна цікава паглядзець на гэтыя наратывы і адкуль яны як бы, ну, вось, ну, вынікаюць, да, на карані. Таму мне не сумна, мне просто вось цікава. Пачаўшы з таго, што ахаяў усю нашу гіганцкую працу. А можна я яшчэ дадам, тому што Максим мяне перапыніў. Я хацеў сказаць, што я спадзяюся, што ўсё ж таки ваша праца будзе працягвацца, тому што это насамрэч цікава. Але што, ну, як бы спадзяюся, што яшчэ будзе як бы, ну, прастора для такіх крытычных інтэрвенцый
ось типу майго каментара у Фейсбуку, на які Максим покрыўдзіўся, але говорить, что не. Не, ну вот, тым не менш, вот я как бы вернуся до своей думки, что пачаўшы з того, что раскрытыкаваў нас за тое, что мы займаемся нейкім непатрэбнай нікому справай, якая не новая, не арыгінальная і ўвогуле каланіяльна запазычаная, ён усё ж таки прыйшоў до того, что беларусам трэба больш вандраваць у Европу. Не в Европу, в Братиславу. Восточную Европу. Да. Белорусам нельзя в Париж. Да. Запретить чуть. Нет, ты ведаешь, что Прага для меня... Давайте будем говорить про центральную Европу, центрально-усходнюю Европу. Да, центрально-усходнюю Албания подойдет? Европу. Албания подойдет? Ну, максимум. Вот, короче, 2 рейса должно быть в Беларуси. Минск, Братислава, это как бы лакшери, и по-суровому Минск, Тирана. Вот, и вот тогда все у белорусов наладится с ощущением себя. Ну, добра, там можно взять какие-нибудь старые «Жигуль» на прокат и съездить в Прагу. Тем не меньше, поехать в Центральную Европу, уступить у Евросоюз и у НАТО, отрадить мову, культуру, традиции и довести белорусский национализм до такого масштабу, каб ад яго ўжо стала сумна. Нам абрыдло, да. Да, каб ён уже нам абрыт, і мы сказали, ну, пора ўжо нейкім дэканструкцыяй гэтага нацыяналізму займацца. Ну, я думаю, што годнае, таму што тады, вот, калі мы дойдзем до гэтага, тады ўжо нарэшце как бы беларусы скажуць пра сябе, да ніякія мы не рускія са знакам якасці, мы беларусы, і вот я плохо говорю по-русски. В Братиславе там зразумеюць, у Празе таксама нашу мову. Таким чынам, вот вам и национальная идея. От великого деконструктора Алексея Кажарского. Слушайте, я следующий какой-нибудь митинг, я выйду вот с лозунгом «Сделаем белорусский национализм скучным опять». Ну, типа «Make Belarusian nationalism boring again». Ну, потому что, неактуальным. Да, неактуальным опять. То есть, как бы, давайте, ну, вот это будет мой главный лозунг. Как белорусский национализм стал таким, что он уже станет неактуальным. Скука, приди. Ну, вось на этой деконструкційной ноте мы завершим нашу сегодняшнюю программу. Алексей Кажарский, безумовно, Максим Гарунов, Дмитрий Лукашук и на память подаруночек от Европейского радио и крамы с национальным колоритом «Сымбальбай». Ну, как вы так рыхтовалися до суму от белорусского национализма, вот с таким символом таки кубочек. Дякую, ось будем деконструировать. Дякую велике, слухайте и глядите нас. Ідея X на Єврорадіо.